Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш сённяшні пятнічны стрым з варшаўскай нашай студыі і абмяркоўваем, як звычайна, падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Нагадаю, у супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. І сённяшні дзень, нягледзячы на тое, што пятніца, мы пачынаем ўсё ж такі з сур'ёзнага абмеркавання, бо ў нас у гасцях сур'ёзны чалавек, акадэмічны дырэктар Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў Пётр Рудкоўскі. Добрый дзень, спадар Пётр. Добрый дзень, Зміцер, добрый дзень, спадарства. Спадар Пётр, апошнім часам, да што апошнім часам, ужо ў прынцыпе, можа быць, нават пачынаючы з восені, ну як мінімум з позняй восені, там ідуць розныя дыскусіі, удзельнічаюць у іх усе, пачынаючы ад прафесійных палітолагаў, экспертаў, сацыёлагаў, да палітолагаў і сацыёлагаў, але такіх канапных, як это называецца. І ўсе шукаюць адказ на пытанне, чаму пратэсты 2020 года не прывялі да перамогі прыхільнікаў дэмакратычных зменаў у Беларусі. Але маё першае пытанне будзе, але ўвогуле, ці варта займацца вось такім самакапаннем? Вот чаму вот тады вот так, а вот гэта вот не гэтак? Ну, аўтааналіз гэта вельмі важная рэч, як у індывідуальным жыцці, так і грамадска-палітычным. Іншая справа, што калі мы гаворым пра грамадска-палітычныя працэсы, то тут няма жалезных правілаў. Вось мы скончылі такое маштабнае даследаванне, у рамках якога вывучалі самыя розныя кейсы, самыя розныя сітуацыі, калі аўтарытарныя рэжымы альбо упадалі, альбо ператрывалі на працягу апошніх 50, нават 70 гадоў. Но ситуация тут такая, что выпадае поставить пытанне, чаму менавіта павінна было здарыцца нешта глобальнае на працягу, скажем, паўгода ці года ад пачатку тых масавых пратэстаў. Но гісторыя паказвае, што гэта крайне рэдкі выпадак, калі на працягу кароткага часу ад моманту маштабнага прадэмакратычнага руху атрымліваецца пераадолець аўтакратыю. У Туніс, вось гэта прыклад такога рэдкага выпадку, калі на працягу ўсяго аднаго месяца ад пачатку, ад выбуху масавых пратэстаў адбылося вось звяршэнне там ці адстаўка аўтакрата Бен Алі. Але у большасці, у пераважнай большасці выпадкаў гэта даволі доўгі. На жаль, гэта, канешне, прыкра усведамляць, што гэтая дарога пазначаная выпрабаваннем, скажем так, біблейнай мовай кажучы, крыжовы шлях. Тым не менш, рэдка бывае так, што змены, такія сістэмныя змены адбываюцца хутка. У Паўднёва-Афрыканскай рэспубліцы гэта заняла болей за 30 гадоў. У Польшчы, нам ужо бліжэйшай геаграфічна Польскай Народнай Рэспубліцы, ад моманту паўстання салідарнасці да круглага стала 9 гадоў. Но я маю моцнае спадзяванне, і таксама перакананне, што ў Беларусі гэты працэс зойме меней часу. Тым не менш, тут такіх жалезных правілаў няма, гэта наўрад ці станецца бліжэйшым часам, але усялякае можа быць. Адразу ўзнікае некалькі пытанняў. Першае, ёсць прыхільнікі думкі, што не варта было вось так, я не ведаю, якое тут слово падабраць, злаваць рэжым там ці прымушаць яго вярнуцца да сваёй існасці, што ён, у прынцыпе, сябе ад пачатку уяўляў, гэты аўтарытарызм Лукашэнкі. А, маўляў, трэба было спадзявацца на такую паступовую трансфармацыю рэжыму. І глядзіш, вось, цягам 30 гадоў, як у Тунісе, яшчэ 30 гадоў, усё б змянілася, ўсё б трансфармавалася, і беларускі рэжым стаў бы больш-менш нармальным. Гэта першая такая думка. Другую я пасля вашага адказа на гэты. Вы як ставіцеся да такога меркавання, такога бачання развіцця? Гэта фундаментальнае пытанне. Ці імкнуцца да дэмакратыі, ці не імкнуцца. Калі адказ першых, што ўсё ж такі варта імкнуцца да дэмакратыі, да свабоднага грамадства,
развітацца з аўтарытарным рэжымам, ну, то тут трэба усвядоміць наступнае, што я бы сказаў пра крайне рэдкія выпадкі, калі аўтарытарныя рэжымы падаюць вельмі хутка, але што тычыцца такога самастойнага, добраахвотнага імкнення аўтакратаў і кіруючай групы да дэмакратызацыі, ну, гэта крайне рэдка. Гэта можна лічыць там 0,0 нейкіх там 1% можна лічыць выпадкаў, калі, ну, бачачы вось там глобальныя працэсы, бачачы нейкія там новыя філасофскія плыні, вось там монархі ці там вось аўтарытарныя кіраўнікі, ну, вырашылі праводзіць нейкія ліберальныя рэформы. Інакш кажучы, без стымула з боку грамадства або міжнароднай супольнасці, ну, амаль немагчыма дамагчыся сітуацыі, каб аўтакраты пайшлі на паслабленне. Іншая справа, што любы выступ супраць аўтакраты, ну, ён рызыкоўны. Ну, на працягу маем вельмі драматычную сітуацыю ў Беларусі. І гэта вялікі боль для ўсіх, для мяне і для тысячаў людзей. Но тым не менш, тут думаю, што это не будзе ўспрынята кепска, калі пазначу, што на працягу гісторыі гэты працэс зазвычай бываў яшчэ горш, яшчэ больш паглынаў жыццёвых ахвяраў і ў плане здароўя, у плане гэтых разарвання сувязяў, сямейных сувязяў. На жаль, гэта вось такую ствараюць сітуацыю аўтакраты, што ну, зазвычай працэс вызвалення ад яе, выступ супраць аўтакраты рызыкоўны. Поэтому, ну, ці варта было гэта рабіць тым летам, значыць, выходзіць на гэтыя масавыя пратэсты. Ну, ў канчатковым плане гэта ну, рашэнне паасобных людзей, ну, тысячы, сотні тысячаў. Ну, я ў тым ліку у некалькіх акцыях, далёка не ва ўсіх, але ў некалькіх браў удзел, ну, але некаторыя не бралі удзел, але пасіўна падтрымлівалі, ну, іншыя нейкая частка не падтрымлівалі. Ну, это рашэнне паасобных людзей. Ці мае сэнс браць на сябе такое рызыка? Ну, у доўгатэрміновай перспектыве, напэўна, так. Ну, канешне, гэта азначае шмат ну, негатыўных момантаў. І жыцці людзей, ну, некалькі жыццяў гэта ўжо паглынула і ў плане здароўя, ў плане разарваных сямейных сувязяў. На вялікі жаль, гэта пазначана вось такімі выпрабаваннямі. Я працягну эту тэму, таму што раптам, слухаючы вас, узгадаліся словы, да прыкладу, Яўгена Прыгермана ці Дзяніса Мільянцова, якія кажуць, што вось сваімі пратэстамі, сваёй вось гэтай неўдалай спробай мірнага зрынання рэжыма Лукашэнкі мы б давялі, беларусы давялі, ну, скажем, прыхільнікі пераменаў, давялі сітуацыю да таго, што Беларусь апынулася на мяжы яшчэ больш сур'ёзных выпрабаванняў, чым рэжым Лукашэнкі, а гэта паглынанне яго Расіі, страта суверэнітэту, і, маўляў, ну, вот варта было, это я зараз цытую словы Прыгермана, якія ён сказаў у нас у эфіры, што варта было пралічваць ўсё ж такі свае крокі, свае дзеянні на некалькі крокаў наперад, і вот прадбачыць, што вот да гэтага сітуацыя ўся дойдзе. Варта было, вот вы пралічвалі, вы бачылі, што па выніку імкнення беларусаў да свабоды і дэмакратыі мы станем перад пагрозай страты суверэнітэту? Ну, што можна было на той момант усведамляць альбо ведаць, што што імавернасць раптоўных пераменаў яна, ну, невысокая. Ну, многія на хвале энтузіязму крыху інакш гэта на той момант успрымалі, але так на цвярозы розум назіраючы гэта, ну, не выпадала гаварыць, ну, і я ў прыватнасці там, ну, іншыя таксама эксперты не
не прадбачвалі такіх раптоўных кардынальных зменаў. Хоць, канешне, заўсёды гэта і ў той момант, і цяпер выпадае рабіць гэтую папраўку, што ў значнай ступені грамадска-палітычныя працэсы непрадказальныя. Ну і тут зноў жа там незалежна ад этычнага вымярэння гэтага пастулату спадара Прайгермана ці Мер'янцова, которая зводится до пытання, ці імкнуцца до дэмакратыі, ці мірыцца з аўтакратыяй. Таксама чыста такім рацыяналістычным ключам яны мусяць усведамляць, што грамадска-палітычная рэчаіснасць у значнай ступені непрадказальная, што значыць пралічваць крокі наперад. Это означае папросту ці спадзявацца на тое, што гэтае наше імкненне, гэтыя нашыя дзеянні прывядуць у доўгатэрміновай перспектыве да пэўных перамен, ці не мець такога спадзявання. Тут больш гэтая справа грунтуецца на надзеі і веры, чым на рацыянальным прадказанні. Тут, значыць, напрыклад, сам выбух гэтых пратэстаў ён быў непрадказальны. Ніхто па сутнасці іх не прадказваў, што такія масавыя пратэсты адбудуцца. І таксама можна было рацыянальна спадзявацца, што адным з магчымых наступстваў такіх масавых пратэстаў будзе ўсё ж такі пераадоленне аўтакратыі ў найбліжэйшай перспектыве. Гэта таксама не выключана. Гэта адзін з магчымых сцэнарыяў. Так, ён не спраўдзіўся, але гэта не значыць, што ён быў, што наканавана яму было не спраўдзіцца. Ну, пэўныя фактары, которые немагчыма было прадказаць, яны не спрацавалі. Дарэчы, а што не спрацавала? Зараз любяць шукаць вінаватых. Вось Ціханаўская не вярнулася своечасова з Вільні, там не пайшлі, не ўзялі паштамп, і там што там яшчэ па Леніну яшчэ трэба было ўзяць, там ці яшчэ што не зрабілі. Вот 16 жніўня, вот і гэтак далей, гэтак далей. Такі крытычны аналіз дзеянняў тых ці іншых актораў, там ці спадарні Ціханаўскай, ці іншых лідараў пратэсту, ён можа мець свой сэнс, но тым не менш мяне у такіх выпадках насцярожвае тое, што гэтыя альтэрнатыўныя сцэнарыі, которые рысуюцца, вельмі не пераканаўчыя, у сэнсе, што там спадарня Ціханаўская там вярнулася в 16 ці там 23 жніўня, і нібыта гэта паспрыяла перамене. Гэта нема падставаў, абсалютна няма падставаў спадзявацца, што гэты альтэрнатыўны сцэнарый спрацаваў бы. Былі рэчы, которые не залежаць папросту ад лідараў пратэсту, лідарак пратэсту, незалежна ад таго, наколькі яны умелымі, моцнымі, таленавітымі былі. Гэта пазіцыя Крамля і пазіцыя сілавікоў. Значыць, паўплываць на гэтыя дзве аграмадныя структуры, так бы мовіць, гэта пераўзыходзіла пэўныя сілы. Тым не менш, было, зноў жа, я тут вяртаюся да рыторыкі рацыянальнасці, было пэўнае зерне рацыянальнасці спадзявацца, што Кремль, напрыклад, пабачыць, што гэта ўсё ж такі не аплочваецца мець дачыненне з Лукашэнкам і спрабаваць наладзіць, знайсці агульную мову з лідарамі пратэсту, тым больш, што яны не ставілі нейкіх геапалітычных ці нацыяналістычных мэтаў. І сапраўды ваганні былі ўнутры крамлёўскай эліты. Тое, што спрацаваў кансерватызм у выніку, што ўсё ж такі больш бяспечным сцэнарам для Крамля падаўся, каб падтрымаць Лукашэнку і знайсці нейкі такі больш кантраляваны спосаб транзіту. Это ўжо рэч, которая зусім не залежала ад каго-кольвеч з важных актораў, важных там дзеячаў гэтага руху, пратэснага руху. Тое ж самае і сілавікі. Гэта пэўна такая чорная скрынка, наконт якіх мы ведаем, што там было, застаецца пэўнае незадавальненне рэжымам, но тым не менш, як яны павядуць сябе ў гэтай сітуацыі, гэта было вельмі складана прадказаць. У канчатковым плане ўсё залежыць ад канкрэтных людзей і ад такіх вельмі сітуацыйных рашэнняў. Часцяком такія спантанныя рашэнні ці, скажем,
выканаць гэты загад ці не выканаць. Это секунды часам бываюць на такое рашэнне, а яны маюць пазней доўгатэрміновыя наступствы. Поэтому тут шмат што зводзіцца да канстатацыі, што грамадска-палітычны працэс у значнай ступені непрадказальны, і што мы можам з гэтай непрадказальнасцю рабіць? Мы можам разлічваць на тое, што будзе добры збег абставінаў, альбо што будзе кепскі збег абставінаў. Спадзяванне на добры збег абставінаў, гэта нічога тут кепскага няма, нічога іррацыянальнага ў гэтым няма. Гэта частка проста нашага і штодзённага жыцця, і палітычнага жыцця. Это частка, напрыклад, бізнесу, даволі такой важнай паспяховай сферы сучаснага жыцця. Гэта, хочаш быць паспяховым бізнесоўцам, то умей рызыкаваць, умей мець дачыненне з непрадказальнасцю. Калі ўжо загаварылі пра умее рызыкаваць, шэраг, у тым ліку вашых калегаў палітолагаў, да, калі не памыляюся, той самы Павел Усаў неаднаразова казаў пра тое, што вось гэтыя кветачкі, гэтыя знятыя бацінкі перад тым, як стаць на лаву, гэтыя пацалункі сілавікам, уся гэтая мірнасць пратэсту, яна ад пачатку была на паразу, просто да паразы ўсё ішло. Таму што ні адна такая спроба зрынуць аўтарытарны рэжым мірным шляхам не мела поспеху. Маўляў, трэба было адразу, як там у класікаў казалі, там, то вастрыце, хлопцы, косы. Значыць, тут пытанне ў наступным. Ці імкнуцца да звяржэння аўтакраты любой цаной у сэнсе не лічачыся з чалавечымі жыццямі і не лічачыся з магчымымі імавернымі наступствамі. Тут адразу пазначу, што гісторыя паказвае, што чым больш гвалтоўна, чым больш насілля ў ходзе звяржэння аўтакраты, тым меншыя шансы на дэмакратызацыю. Ёсць вялікая рызыка, што проста новая аўтакратыя, магчыма, новая група, вось тая, которая удзельнічала ў звяржэнні старога рэжыма, яна проста увядзе новыя аўтакратычныя парадкі. Самы такі хуткі у плане, часавым плане, гэта вось ваенны пераварот. Але ваенны пераварот практычна ніколі не вёў да дэмакратызацыі, а хутчэй адтэрміноваў. Поэтому тут больш пытанне ў тым, што мы хацелі, чаго мы хацелі дамагчыся, ці дамагчыся любой цаной звяржэння аўтакраты, не зважаючы на тое, што будзе пазней, як будуць дзейнічаць тыя людзі, которые запляміліся у крыві. Хай сабе і можа быць, за гэтым былі б нейкія аргументы, што там ці апраўдана, ці неапраўдана. Тым не менш, маючы за сабой досвед гвалтоўнага дзеяння, вельмі моцная будзе спакуса пазней, каб таксама пераадольваць там праблемы, бо яны маса праблем узнікне. Гэта мусім добра разумець, хіба ўсе гэта разумеюць, што пасля звяржэння аўтакраты маса проста выклікаў эканамічных, грамадска-палітычных і самых розных узнікне. І вялікая будзе спакуса у тых, которые маюць за сабой досвед гвалтоўнага дзеяння, працягваць дзейнічаць у падобным духу, што мы тут маем слушную мэту, добрыя тут рэформы намецілі, а тут з'яўляецца ўжо раптам апазіцыя, тут з'яўляецца крытыка і гэтак далей, то можа для добра справы давайце ізноў яшчэ гвалтоўным спосабам тут прасунем добрыя ідэі. Карацей кажучы, тут ёсць шмат рызыкаў, гэта не адзіныя рызыкі, которые я тут назваў у выпадку гвалтоўнага дзеяння. Мірны спосаб, прычым ён тут яшчэ суправаджалася пэўнай такой эстэтыкай, медыйным рэзанансам, ён не прывёў там да раптоўных пераменаў. Зрэшты, я паўтаруся, што это вельмі рэдкі выпадак, нават у выпадку больш рашучых, больш жорсткіх дзеянняў з боку пратэснага руху. Гэта рэдкі выпадак, калі хутка удаецца звергнуць рэжым. Але ў гэтым выпадку маральная перавага была і застаецца на боку пратэснага руху. Усё ж такі гэта вельмі моцна уздзейнічае на ментальнасць і ўнутры краіны, і па-за ёй. Тое, што
з одного боку брутальная сила вот там амапаўцаў, з другого боку ну вось такі мірны, падкрэслена мірны, зрэшты і прыгожы на пэўным этапе, ён сапраўды меў агромністую такую эстэтычную вартасць, гэты пратэст, ён таксама у памяці застаецца, ён будзе таксама ўплываць на наступных этапах працэсу. Тым не менш, вот некалькі разоў вы сказалі пра збег абставінаў, які можа альбо паспрыяць, альбо наадварот как бы так знішчыць намаганні грамадства. І я вось цытую нашага гледача, Александр Сахарук піша: «Пакуль рабочыя не стануць людзьмі звацца, а не быдлам, нічога не зменіцца. Рэпрэсаваны рабочы рэпавец», піша Александр Сахарук. І адпаведна я просто хацеў бы вот вашую выснову, можа быць, падводзячы рысу пад вот гэтай часткай нашай размовы. На ваш погляд, чаму ўсё ж такі пратэсты 2020 года не прывялі да калапсу беларускага рэжыму? Ну тут з боку рэжыму два важныя фактары, гэта сілавікі і Крэмль. Ну, яны вельмі моцна ўзаемазвязаныя, бо сілавікі ў значнай ступені яны арыентуюцца на паводзіны Крамля, у прыватнасці Пуціна. Ён карыстаецца аўтарытэтам сярод беларускіх сілавых структур, і не толькі увогуле ў грамадстве. Гэты быў момант даволі важны. Ну і трэба тут больш такую простую рэч падкрэсліць, што па меры ўзрастання рызыкаў, па меры ўзрастання коштаў ангажавання ў пратэсны рух, зніжаецца колькасць іх удзельнікаў. Там зноў жа, дазвольце прыгадаю гэты пачатак 80-х у Польскай Народнай Рэспубліцы, тады маштабныя, супастаўляльныя з пратэстамі 2020 года ў Беларусі, вельмі моцны зрыў, вельмі моцны энтузіязм у грамадстве, але уводзіцца ваеннае становішча, і многія лідары апозіцыі былі разгубленыя. Ім здавалася, што вот цяпер, як паказаў рэжым брутальную сілу, то грамадства яшчэ больш узбунтуецца. Ёсць пэўная мяжа, которая спыняе ўсё ж такі сілай інстынкту самазахавання. Гэта не азначае, што спыняе назаўсёды, але на нейкі час гэтая брутальная сіла можа спыніць. І тут няма чаго дзівавацца, беларусы ў гэтым плане ані выключныя, ані не ў гэты бок, ані ў той бок. Так як і ўсе людзі проста на пэўным этапе спыняюцца, і можа у доўгатэрміновай перспектыве можа гэта і добра, калі занадта шмат ахвяраў, занадта шмат было б гэтых яшчэ больш рэпрэсій, гэта магло проста вычарпаць патэнцыял псіхалагічны і фізічны патэнцыял пратэснага руху. Пэўная такая самаашчаджанне сілаў на новы шанец, яно мае свой сэнс. Поэтому тут, гэта, канешне, сумна, можа быць, і балюча, бо мы жывем у перспектыве аднаго года, гэта у перспектыве аднаго чалавечага жыцця нямала. Тым не менш, у такой больш шырэйшай гістарычнай перспектыве гэта ўсё ж такі не шмат. І тут апошняе слова абсалютна не сказана. Апошняе слова яно будзе сказана, думаю, што не так доўга давядзецца на гэта чакаць. І я не думаю, што апошняе слова будзе з аўтакратай. Ну, вы так некалькі разоў, але асцярожна, не так доўга. Ведаеце, калі з пункту чалавечага жыцця не так доўга, ці з пункту гледжання гістарычнай перспектывы? Зноў жа, гэта ўжо не навуковае выказванне, больш грунтуецца на надзеі і такой інтуіцыі. Я думаю, што ў перспектыве 3-4 гадоў. Тут зноў жа падкрэслю, што навуковы прагноз немагчымы у такім выпадку, але такое думаю, што гэта ўсё ж такі надзея не беспадстаўная.
Добра, мы некалькі разоў узгадалі Крэмль і у звязку з тым, што вось ён вагаўся, які бок прыняць і што яму больш выгадна і гэтак далей, пра сілавікоў, якія азіраліся на Маскву, як яна сябе павядзе. Я ўзгадаю нядаўняе інтэрв'ю з-за кратаў Навальнага, які сказаў, што беларускія пратэсты ад самага пачатку вельмі напалохалі Крэмль. Маўляў, што тое ж самае можа паўтарыцца і ў Расіі. Расіяне прыкладам беларусаў натхняцца, асабліва калі паспяховы гэты прыклад будзе, і правярнуць тое ж самае ў Расіі. І таму ад самага пачатку была падтрымка, ніякіх ваганняў. Таму менавіта ад самага пачатку, ледзь не ад самага пачатку, на мяжы з Беларусію ўжо сталі часткі Нацгвардыі, каб аказаць дапамогу, калі што. І гэтак далей, гэтак далей. Так ўсё ж такі, ці былі ваганні? Ці варта было разлічваць на нейкую там вот, як-то там на пачатку казалі, што Пуцін прыме бок беларускага народа? Значит, спадзяванне на тое, што прыме бок пратэснага руху, там, канешне, невысокія былі спадзяванні. Но тым не менш, я тады вельмі пільна сачыў расійскія СМІ, там і Лента.ру, которая так блізка да Крамля, і Салаўёва, і многія іншыя рэсурсы, былі ваганні, і прыкрамлёўскія таксама эксперты. Зрэшты, да гэтага часу там неадназначная пазіцыя наконт Лукашэнкі і таго, што з ім рабіць. Але першыя тыдні там было ваганне. Канешне, мы не можам там зазірнуць за кулісы, што за замкнёнымі дзвярыма, як там абмяркоўвалася ў блізкім атачэнні Пуціна. Але тым не менш, вось тое, што выходзіла наверх, я думаю, што за гэтым таксама стаялі і гэтыя ваганні ў блізкім атачэнні Пуціна. Канешне, вось тое, што Навальны, на што Навальны звярнуў увагу, тое, што гэты страх перад тым, што беларуская рэвалюцыя, ці пратэст, ці ўздым, прадэмакратычны ўздым перакінецца ў Расіі. Ён, хутчэй за ўсё, стаў такім ключавым апошнім аргументам прыхільнікаў падтрымання Лукашэнкі. Бо і зрэшты, і не беспадстаўна, ўсё ж такі прадэмакратычны пратэсны рух, ён мае такую заражальную сілу. Пэўная доза, рацыі у гэтым была. А тым больш, што расійская апазіцыя тут і расійскія незалежныя СМІ вельмі так жыва проста зарэагавалі на беларускія пратэсты, там рэгулярна асвятлялі, прычым вельмі добра, на такім добрым узроўні, вельмі сугестыўна асвятлялі гэтыя падзеі ў Беларусі. Гэта, канешне, для нас яно было важнай маральнай падтрымкай, але тым не менш для Крамля гэта быў адзін з такіх сімптомаў, што не, тут трэба ўсё ж такі заняць іншую пазіцыю. Падтрымаем Лукашэнку часова, ён цяпер будзе больш у нашай залежнасці, і на працягу там пару гадоў знойдзем нейкую формулу такога кантраляванага транзіту ў Беларусі. Калі ўсё ж такі ў адпаведнасці з вашым прагнозам, ці там адчуваннем, ці спадзевам, калі ўжо так па-чалавечы, ўсё гэта зацягнецца як мінімум на 3-4 гады, то, на ваш погляд, што чакае пратэсны рух, які, і так фактычна сышоў з вуліц? Тут пытанне, наколькі рэпрэсіўная сістэма здольная на доўгі час функцыянаваць у такім вострым рэжыме. Тут незадоўга, хутчэй за ўсё, эканамічныя праблемы будуць вельмі моцна уплываць, і тое ці іншае паслабленне хутчэй за ўсё прыйдзецца рабіць. Зноў жа, я тут мушу ўжываць гэты выраз хутчэй за ўсё, таму што такіх жалезных законаў не існуе, так на 100% немагчыма прадказаць. Але гісторыя паказвае, што утрымліванне рэпрэсіўнай сістэмы на працягу доўгага часу, некалькіх гадоў нават, гэта крайне складанае. Проста яна можа таксама весці, часцяком вядзе да дэзінтэграцыі ўнутры элітаў, ўнутры пануючай групы.
в сэнсе гэтыя эканамічныя наступствы, ну і так, ну і час ад часу таксама і голас сумлення, голас маралі прамаўляе. Таксама здараецца унутры такіх структураў. Вось. Поэтому тут по меры послабления репрессивной системы, но вельми даволі реальная вероятность, что в той ці іншай форме протест регенеруется. Я даў загаловак там да нашага эфіра. Ці засталіся ў Беларусі шансы на перамены, наколькі яны вялікія? Ну, безумоўна, шансы застаюцца, але я працягну гэтую думку да іншага. Вось вы ўжо ўзнялі гэтае пытанне ускосна пра тое, што калі б гэта быў не мірны пратэст, а нейкі сілавы, так бы мовіць, ну, як тут назваць, захоп улады, пераварот, ну, кшталту 1917 года, то няма гарантыі, што не было б гарантыі, што мы не паўторым, не атрымаем новы аўтарытарны рэжым. Але, ну, вот гэтага сілавога такога нейкага спробы нават і не было нават спробы. Але, тым не менш, перамены будуць, шансы, па вашых словах, на гэтыя перамены ў Беларусі ёсць. Але ці ёсць гарантыя, што мы не атрымаем па выніку, ну, калі не Лукашэнку 2:0, але вот што-небудзь блізкае да гэтага? Ну, вось тут гэта наше даследаванне, у рамках якога, паўтаруся, ну, мы вывучалі самыя розныя кейсы. Ну, яно паказвае, што у Беларусі вельмі добрыя перадпасылкі для дэмакратызацыі. Як не парадаксальна, менш перадпасылак для звяржэння аўтакратыі, для пераадолення аўтакратыі, чым для дэмакратызацыі. Інакш кажучы, у выпадку, калі ўсё ж такі ўдасца пераадолець аўтарытарызм, то з улікам таго, што няма на дадзены момант, спадзяюся, што не ўзнікне такіх сур'ёзных унутры грамадскіх канфліктаў, там, рэгіянальных, там, этнічных, то практычна і тут няма пагрозы. Рэлігійных таксама няма. Вось сітуацыя ў нейкім сэнсе нават больш спрыяльная, чым у тым самым Тунісе, дзе вось, ну, на працягу 10 гадоў дэмакратыя, ну, існавала. Цяпер вось акурат 2 ці 3 тыдні таму адбыўся даволі сур'ёзны выклік для дэмакратыі. Але Туніс, дзе вельмі сур'ёзнае напружанне на лініі секулярныя тэндэнцыі рэлігійныя, ісламісцкія тэндэнцыі, дзе сацыяльная няроўнасць большая, дзе таксама краіна бяднейшая, і гэты шок ковіда, ён нашмат больш выпрабавальны для і шмат іншых яшчэ фактараў. Тым не менш, удалося з такім адносным поспехам, але ўсё ж такі утрымаць дэмакратыю, то у Беларусі тут перадпасылак нашмат болей. Вось, як не парадаксальна, некаторыя фактары, которые спрыяюць усталяванню дэмакратыі, яны не вельмі спрыяюць пераадоленню аўтакратыі. Напрыклад, у краінах, дзе сур'ёзныя рэгіянальныя канфлікты, лягчэй мабілізаваць грамадства супраць аўтакраты, супраць рэжыму, альбо там сур'ёзная сацыяльная няроўнасць, вялікія там кантрасты, эканамічныя кантрасты, тады больш абвостранае пачуццё несправядлівасці. У Беларусі у гэтым плане няма такіх кантрастаў, няма вельмі сур'ёзных унутрыграмадскіх канфліктаў. Ну і пры ўсіх там гэтых прапагандысцкіх там захадах, там вось гэты падзел на ябацяк і прыхільнікаў перамен, усё ж такі яны не такія вострыя, як у многіх іншых краінах. Поэтому для дэмакратызацыі гэта такая, ну, добрая навіна і не беспадстаўная. Тут гэта не ёсць толькі там справа там надзеі, але шматлікіх такіх прадукт такога даволі сур'ёзнага аналізу, што для дэмакратыі даволі сур'ёзныя, даволі добрыя перадпасылкі у Беларусі. Вось. Але як не парадаксальна, ну, вось тое, што няма такіх глыбокіх канфліктаў, і шмат, і добра, што няма, тым не менш яны запавольваюць гэты працэс мабілізацыі супраць аўтарытарнага рэжыму. Ну што ж, радуе хаця б ужо тое, што і гэта даказалі
сур'ёзныя людзі, аналітыкі, сацыёлагі з палітолагамі. Шансы на дэмакратызацыю у нас ёсць і вялікія, і да аўтарытарызма мы, спадзяюся, не скоцімся. Ёсць усе прадпасылкі для этого, як кажа Пётр Рудкоўскі. Дзякуй вялікі. Пётр Рудкоўскі, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Будзем разам, наша возьме.